Вітаю, сябры, з вами Белконтент. І сёння у нас на мікрааглядзе NVMe SSD Western Digital Black SN850X. Вось гэты прыгажончык чорны, 2 тэрабайтны, адзін з самых хуткіх Gen4 SSD-шнікаў NVMe-шных, які выйшаў у канцы 22 года. Не дзівіцеся, што гэта было так даўно, таму што PCI Express 4.0 SSD-шнікі дагэтуль лёгка карыстаюцца, бо PCI Express 5.0 SSD мала таго, што каштуюць вялікіх грошай, то да апошняга часу яны былі яшчэ і даволі гарачымі. І толькі з апошнім кантролерам ад Silicon Motion яны ўжо сталі больш-менш нармалёвыя ў сэнсе тэмператур, але па-ранейшаму з вельмі высокай цаной. Котачка прыйшла дапамагчы, асцярожна не парушні толькі камеру. Вось, што трэба сказаць пра яго? Заяўленая хуткасць чытання 7300 мегабайт в секунду, хуткасць запісу 6300 мегабайт в секунду, 1200 тэрабайт ресурс яго перазапісу. У ім ёсць цікавы такі гейммод 2, но быццам ён пазіцыяніруецца для гульцоў, як бы, але нічога страшнага не будзе, калі ім карыстацца ў звычайным рэжыме. І выкарыстоўваць для паўсядзённых задач, таму што ў ім ёсць яшчэ драм-буфер аб'ёмам у 1 гигабайт, плюс яшчэ, што трэба дадаць, 5 гадоў гарантыі дае вытворца. Набыў я яго на Амазоне, таму што на яго быў вельмі прываблівы кошт. Звычайна гэтыя дыскі каштавалі даражэй іх аналагаў на кантролерах Phison з мікронаўскай TLC памяццю 176-слойнай. Вось, і яны асабліва не мелі сэнса, таму што тыя былі гэткія ж самыя па тэмпературы, амаль такія ж самыя па хуткасцях. Але калі зараз тое, што у нас адбываецца у лістападзе 25 года з цэнамі, з усім астатнім, гэты дыск за яго 155 евро, гэта выдатны просто варыянт, таму што ўсе астатнія ўжо там за 170 і далей. У гэтым дыску выкарыстоўваецца BICS5 памяць уласная ад Western Digital, уласны прапрыетарны кантролер SanDisk. Вы ведаеце, што SanDisk быў набыты Western Digital, і ўсе SSD-шнікі ўжо з гэтага году яны, лічыце, будуць так і звацца SanDisk'амі. Так это была такая навіна, вы маглі б яе чытаць у мяне ў тэлеграм-канале. Дарэчы, не забудзьцеся падпісацца на мой канал у YouTube, на канал у Telegram, і заходзіць на мяне на стрымы, і пакіньце які-небудзь каментар і сэрцыка пад відэа, і абавязкова падпішыцеся. Што, здаецца, я ўсё пра яго сказаў, што можна было сказаць. Нічога не прапусціў. Давайте паглядзім, як ён выглядае. Тут нас будзе чакаць, напэўна, самае сумнае. Ён, як бачыце, новы, прыехаў добра запячатаным. Мы яго распячаталі. Звычайна, даволі цяжка іх адкрыць. Надзейна зачынена так. Слухайце. Нават не сур'ёзна, тут можна пераматаць далей. Ёсць, мы зайшлі сюды. Так, нас тут чакае паковачка пустая, больше нічога не астаецца.
уся прыгажосць у нас, ну, некалі пойдзе на сметнік, пакуль не ўключаў, не тэставаў, я, конечно, я пакіну. Так, далей у нас тут макулатура. Бачыце, кніжачка такая стылёвая VD Black з такой вось налепачкай. Ну, тут звычайна мануалы всякія і ніякай каштоўнасці таксама не уяўляюць, бо хто у нас адразу чытае мануалы, правда? Ніхто ж. Вось, і сам дыск. Вось гэты малюпасенькі на 2 тэрабайты. Western Digital SN850X. Так, гляньце, нават напісаны месяц вытворчасці. Ён зроблены ў жніўні 2025 году. Вельмі цікава, што мы можам яшчэ на ім бачыць. Ось такі ён прыгажунчык. Так. Ну тут прошивка, ўсё астатняе, серыйнік, ёмкасць. Сам диск, бачыце, вось падпісаны якраз контроллер. Ну, а задняя яго частка, бачыце, зусім простенькая. Пластынка, на якой нічога нема, просто чорная. Далей, што цікава, ну, ён ужо шмат разоў пратэставаны, праганяны. Тое, што я казаў, што ён з'яўляецца адным з самых лепшых на рынку, пры умове таго, што ён каштуе як астатнія яго канкурэнты, тады ён мае сэнс у набыцці. Напрыклад, зараз яго галоўны канкурэнт і, так можна сказаць, народны SSD-шнік Kingston KC3000, які звычайна быў танней і ў 1 тэрабайтнай версіі недзе на 10 еўра, у 2 тэрабайтнай версіі там да 20 даходзіла розніца, конечно, не было сэнсу ніякага купляць яго за гэтыя грошы. Вось, але зараз сітуацыя такая, што ўжо KC3000 каштуе нашмат даражэй і, ну, гэта 170 еўра недзе, гэта лічыце 15 еўра розніца. Таму Western Digital мае права на жыццё, і калі вы знойдзеце яго танней, чым астатнія яго канкурэнты, гэта будзе вельмі і вельмі файна. Ну што ж, далей паспрабуем ужо на кампутары яго усталяваць, паглядзець, якія яго хуткасці і ці мае сэнс у гэтым гульнявым рэжыме. Ну, ён, я думаю, будзе мець сэнс для гульняў, але ж можна яго ўключыць, можна не ўключаць, але ні на гэта, ні на што не паўплывае. Вось у мяне тут котка якраз прысела на руку. Чаго ты балбочаш, кажа чалавек. Ну, але мы сустрэнемся з вами далей. Мы працягваем даследаваць NVMe Western Digital SN850X. Зараз мы будзем тэставаць яго ў сінтэтычным бенчмарку. Гэта будзе Crystal Disk. Мы яго зараз запускаем. Crystal Disk Mark. Дыск я ўжо ініцыялізаваў, запусціў. Усё, у ім паглядзеў. Так, 3 цыклы, 8 МБ. Так, це у нас стаіць, абіраем наш дыск. Вось у нас 0 занята, тэставаны. І, ў прынцыпе, мы можам яго ўжо запускаць і назіраць, што ў нас атрымаецца. Ну, ужо бачна, што 7, хаця не, пытанне менш, 7.079. Мажліва, неяк OBS на запіс яшчэ ўплывае, тут можа быць такое. Так, ну што мы маем? У нас дзіўныя ёсць результаты. Усяго толькі 7000 мегабайт на чытанне. Ну, нагадаю, што заяўленае гэта 7300.
Вось гэта і рандомнае чытанне ўсяго 73 мегабайт. Запіс приближаецца да заяўленай тут 6555, заяўленая 6600. Ну і рандомны таксама значна лепшы паказчык запісу. Цікава, чаму так? Ну што, зараз я захаваю, а потым запушчу дашборд, пераключу і паглядзім, што ў нас з гэтым будзе. Так, першы файл. Далей мы тут это окно зачиняем, запускаем дашборд. Фірмовая утыліта, ну, я яго ўжо запускаў, але яна такая, я б сказаў, нават даволі непаваротлівая. Ёсць. Заходзім сюды. Overview, вось гэта гульнявы рэжым. Change Game Mode Settings. Ён ёсць auto on. Ну, давайте включым on, каб ён быў. Так, патрэбна, каб кампутер у нас перазапусціўся, значыцца, мы спыняем запіс, працягнем. Паглядзім, што у нас атрымаецца. Так, мы перагрузіліся. У нас ідзем мы далей, я ўжо запусціў дашборд, каб яго не чакаць. Гульнявы рэжым у нас ужо ўключаны. Game on, як кажуць. Тады мы запускаем дыскмарк зноў. І будзем глядзець, што у нас атрымаецца. Так, тут усё у нас як і засталося. Памяняю, каб яго назад. Ну все, запускаем яшчэ один раз і глядзім, што ў нас у выніку атрымаецца. Паехалі. Ну што ж, результаты у нас атрымаліся, ўжо бачна ўжо, што чытанне павялічылася ў любым выпадку. Астатняе амаль што не засталося. Ну, гэта ўжо добры знак. Вось і запіс таксама. Ну, на 200 мегабайт секунду гэта большая хуткасць. Чакана. Ну, у глядах іншых блогераў гэта таксама заўважалі, што лепш становіцца, але кажуць, што ў саміх гульнях гэты дыск яшчэ лепш працуе. Ну, нам ён не для гульняў, у прынцыпе, таму это ўжо прыемна. Такі вось плюс. На гэтым усё.